яшчэ пачытаць. Так цікава, што не адарвацца. Добрый вечер усім. Прывітанне, Топа. Ты мяне не бачыш? Я ж з табой павітаўся. Навошта мне цябе бачыць? Я цудоўна цябе чую. А ты адарвіся ад свайго чытання і паглядзі на мяне. Ой, Тёма, я цябе і так ужо сёння бачу. І раніцай, і ў абед, і над вячоркам. А мой медаль? Медаль? О, медаль. А адкуль ён у цябе? А памятаеш, я удзельнічаў у конкурсе разумнікаў? Ой, памятаю. Як ты рыхтаваўся, хваляваўся. Ось зараз прыйшоў вынік у мяне. Першае месца. Здорово! А ты упэўнены, што нічога не пераблыталі? Упэўнены. І ты самы разумны разумнік? Ну, атрымліваецца, што так. Ну, вядома, сярод разумнікаў майго ўзросту. Ой, ты, Топа, лепш на мой медаль паглядзі. Ой, бачыш, як ён зіхаціць. Бачу. Трэба цёмныя акуляры начапіць, каб зрок не пашкодзіць. Ой, Топа, я такі шчаслівы. Ой, хутка да мяне прыйдуць інтэрв'ю браць. А потым ва ўсіх газетах і на ўсіх сайтах мою фатаграфію размешчаць. Твае фотаздымкі будуць усюды? Быць такога не можа. І ўсюды напішуць: Тёма лепшы з лепшых. І ўсе стануць у чаргу за маімі аўтографамі. Тёмачка, нешта ты шмат нафантазіраваў. Нічога я не фантазіраваў. Ну, што ёсць, тое і гавару. Ой, Тёма, ты са сваім медалём стаў яшчэ больш балбатлівым, чым раней. Ты тут ім хваліся, а я пайду ў цішыні, пасяджу. Некі дзіўны сёння, Топа. Можа, хтосьці настрой яму сапсаваў. Добрый вечер, сябры мае. Ой, прывітанне, Феечка. Ой, Тёмачка, які ў цябе медаль, ты сапраўды яго заслужыў. А я ўсе цяпер цікавіцца, як ды што было, і прыемныя словы гавораць, жадаюць перамог у будучым. І гэта вельмі прыемна. Ты пастараўся і стаў лепшым у сваёй справе. Цяпер трэба яшчэ вучыцца, каб перамагчы ў новых, больш складаных конкурсах. Ой, мне вельмі хочацца паспрабаваць, толькі я хвалююся. Не хвалюйся, спрабуй свае сілы. Так хочацца атрымліваць узнагароды і заўсёды быць лепшым. Вядома, гэта добрае жаданне, але трэба ўмець яшчэ і прымаць паражэнні і ўмець радавацца за іншых, калі яны перамаглі. Ну, гэта непроста. Я ведаю, што гэта непроста, але трэба паспрабаваць. Прывітанне, Топачка! Прывітанне! А ты ведаеш, Топачка, што наш Цёма перамог у конкурсе, і цяпер у яго медаль. Першае месца. Ну і што? А пра мяне цяпер усе часопісы і газеты напісалі. Мае фотаздымкі на ўсіх сайтах. Топа, чаму ты маўчаў? Ты паўдзельнічаў у конкурсе? Ну, маўчаў, таму што я сціплы. А ў конкурсе я, вядома, паўдзельнічаў. І нават не ў адным. А можна паглядзець, што пра цябе пішуць? Паглядзіце. Так. Тут столькі фотаздымкаў і ўсё пра мяне. Ага, так. Лепшы матэматык. Самы хуткі. Топа, колькі ты ўсяго можаш? І калі ты толькі паспеў? Вось пакуль вы тут сваімі медалямі хваліцеся, я паўдзельнічаў у мностве конкурсаў і алімпіяд. І чаму адразу не расказаў? Ды часу не было расказваць. Што мне гэтай перамогі? Няма нічога складанага. Ой, Топачка, ніколі не ведала, што ты ў спорце лепшы. Я ж зарадку кожную раніцу раблю, таму і стаў такім спрытным. А калі гэта ты матэматыку добра вывучыў? Ну, як калі? О, я ж цукеркі ўвесь час пералічваю. Вось так і вывучыў. Ну, Топа, дай пацісну твою лапу, ты сапраўдны герой. Топа, а хочаш, я табе свой медаль падару? Можаш, вядома.
Так. Угу. Ой. Ось. О, з медалем ти виглядаєш більш урочисто. А вы глядите, кольки про меня поспели написать. Ганаритеся своим сябрам. А вось, Тёмушка, гляди, перайшов вулицу ў забароненым месцы. Хто? Топа? Так, посварыўся з сяброкай. Хто? Ізноў Топа. Напэўна, тут же толькі яго фотаздымак. Что вы там читаете? Быть такого не может. Як не можа, ўсё правильно, твоё фото заметка. Может, вы не туды поглядели? Топа, тут куды не паглядзіш, усё пра цябе. Гэта ж ты на здымку. Ой, Ой, напевно, я трошки перестараўся. так, пераходзіць вуліцу на забароненым месцы, да яшчэ і сварыцца з сяброўкай. Не, Топачка, прабач, але гэты медаль больш пасуе Цёму. Ну, Ой, ты, Топа, а мы хотели ганарыцца табой. почакайце, гэта я паспяшаўся. І усіх насмяшыў. Ну, дакладней, усіх расчараваў. Усё, больш не глядзіце. Атрымалася нейкая памылка. Але я ўсё папраўлю. Топа, пачакай, ну як ты поправишь? Гэта ж не ты ўсё пісаў і не сам сябе фотаграфаваў. Ці, можа, ты сам? А, нешта вельмі хутка адны твае фатаграфіі ўвесь камп'ютар занялі. Ну, Топачка, напэўна, табе трэба вярнуць медаль. Ты самы лепшы майстар у камп'ютарных хітрыках. Ну так, прабачце. Але я так хацеў, як і Цёма, з медалём пакрасавацца. І каб усе мяне хвалілі. Топачка, ты ж разумееш, каб быць лепшым у якой-небудзь справе, трэба добра папрацаваць. Тады і медаль будзе сапраўдным. А любыя хітрыкі вельмі лёгка можна раскусіць. Ведаю. Ну, добра. Я абавязкова буду старацца і на самой справе стану лепшым з лепшых. У цябе ўсё атрымаецца. Ну, а зараз давайте глядзець мультфільм. Так, давайте. Ну, а зараз час мыць тварыкі, чысціць зубкі і класціся спаць. Я жадаю усім салодкіх сноў. І самых цікавых. Добранач. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе, на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі.